Вітаю ўсіх у маёй чытальнай зале і з вами я, Ася Беларуска. Працягваем з вами аповед пра прыгоды інспектаркі Тэклі Анеты Малевіч у Менскім навуковым інстытуце. Аповед рассінхранізацыя, частка 2. Анета выйшла з кабінета на ватных нагах і прытулілася да сцяны. Яе нібы навальніцы аглушыла. Тэкля глядзела на пластыр і здзіўлялася, як магла яна забыцца на яго. Адзіная і галоўная уліка, якая даказвала, што ў выбуху на хімічным складзе ўдзельнічаў чалавек, пластыр з падсушанай кропелькай крыві на адваротным баку. Такі ж самы пластыр, які цяпер быў на руцэ інспектаркі. Сам пластыр, зразумела, стандартны, і ягоных братоў-блізнюкоў можна знайсці ў аптэчцы кожнай лабараторыі ці кабінета. Але на тым была кроў. Тэкля Анета бегла ў свой кабінет і кляла сябе. «Ды каб цябе на атамы раскідала! Каб табе ноччу сонца свяціла і спаць не давала! Гультайка ты гэтакая! Зусім забылася ў сваім нудным інстытуце, як працаваць трэба! Распэсцілася ў лагодных умовах!» Яна ўварвалася, адшукала пакунак з пластырам у шуфлядзе і зноў пабегла ў медпункт. Лекарка Шыбека здзівілася. «Дык мы ж не лабараторыя», — сказала яна. «Мы тут лікуем толькі. Але я магу адправіць крыміналістам. Аднак, калі прыйдзе вынік, невядома». Тэкля пагадзілася. Яна зрабіла здымкі сваёй улікі і перадала пакунак лекаркі. Хутка не хутка, але прыйдзе адказ, і па групе крыві яна даведаецца, кім быў той, не ўсё ж тая, хто адказны за выбух на хімічным складзе. І, пэўна, за ўсе астатнія злачынствы таксама. Але час няўмольна дабег да 3 гадзіны, і трэба было спяшацца. Інспектарка вярнулася ў кабінет і адкрыла архіў відэакамер за мінулую раніцу. Запісы 12-й лабараторыі з 5 да 7 гадзіны былі часткова падрэзаны. Захаваліся тыя кадры, дзе Ёзаф быў адзін, але было бачна, што ён з кімсьці размаўляе. А вось падчас пагоні... Рукі Тэклі Анеты затрэсліся ад узбуджання і радасці. Вось яна, палова на 11-ю раніцы, 12-я лабараторыя, і ў кадры... Тэкля ляпнула ў далоні і гучна засмяялася. Папалася! Чорная кофта, насунута на твар капюшон, чырвоныя нагавіцы. Здаецца, у адной з учорашніх скаргаў згадвалася нешта пра жаночыя нагавіцы ў чырвона-вішнёвым колеры, прыгадала інспектарка. Злачынка ходзіць з боку ў бок па лабараторыі, хвалюецца, не то чакае нечага. Паглядае на гадзіннік, потым на дзверы, пэўна хвалюецца. У руцэ нешта трымае, невялічкае і бліскучае. Потым прыслухоўваецца да крокаў за дзвярыма, чакае 2 секунды і рыўком штурхае дзверы. Інспектарка пераключала камеры па ўсім маршруце пагоні і ад хвалявання перастала дыхаць, хоць бы адна злавіла твар уцякачкі. Але не, гэтак Тэклі не пашанцавала. Інспектарка яшчэ раз праглядзела запісы. На самым удачным кадры уцякачка збягае па прыступках на -5 паверх, падыходзіць да дзвярэй, прыкладвае картку, крыху паварочваецца і адкрывае дзверы левай рукой. У гэты момант камера паспела злавіць падбароддзе і шыю жанчыны, руку і валасы заплецены ў касу, што ляжалі на правым плячы. Тэкля зрабіла некалькі стоп-кадраў, падвысіла іх якасць у праграме штучнага інтэлекту. На левай руцэ, якой злачынка трымаецца за ручку дзвярэй, раптам праступіла невялічкая драпіна. Інспектарка насупілась, паглядзела на сваю руку і адарвала пластыр. Узор уласнай драпіны падаўся ёй падобным, аднак хутчэй за ўсё то быў нейкі артэфакт на запісу, які нейрасетка адмалявала як драпіну. А падабенства... Інспектарка сабралася ўжо было наляпіць пластыр зноў, але ўбачыла крывавую плямачку на ўнутраным баку і здзівілася яшчэ мацней. Яна адкрыла галерэю ў сваім тэлефоне і параўнала свой пластыр з тым, які перадала крыміналістам. Вядома ж, апошні праляжаў у шуфлядзе некалькі дзён і колер засохлай крыві ўжо змяніўся, але не гэтае зацікавіла Тэклю. На 2 розных пластырах ад 2 розных людзей утварыліся абсалютна падобныя па форме і памеру плямы. Такога папросту быць не магло, але ж вось яно, перад вачыма. У галаве нешта гучна загрукала, нібы цяжкі чыгуначны састаў ехаў кудысьці. Пэўна, на станцыю з глузду, падумала Тэкля Анета. Звычным рухам рукі яна пацягнулася да шуфляду, якой трымала шакалад, але ж злачынка і яго знесла. Інспектарка сціснула вусны, спампавала на тэлефон стоп-кадр з уцякачкай і паспяшыла да практыканта Ёзафа ў 12-ю лабараторыю. Хлопец усхвалявана крочыў па прасторным пакоі, а калі ўбачыў у дзвярах Тэклю, у вачах яго ўспыхнула надзея. Інспектарка працягнула практыканту планшет з відарысам жанчыны ў чорнай кофце і чырвоных нагавіцах і спытала яго. «Паглядзіце на гэтыя некалькі здымкаў. Можа, вы пазнаеце яе?» Ёзаф апусціў вочы, некалькі секунд маўчаў. Тэкля пільна сачыла за ім. Не дачакаўшыся адказу, яна нецярпліва спытала. «Ці яна вам знаёмая?» Практыкант разгубленым позіркам паглядзеў на інспектарку, павадзіў вачмі па яе твары,
па валасах, сунуў бровы і зноў апусціў вочы. Не тое, каб, нарэшце прамовіў Ёзеф, але раніцай менавіта яна заходзіла да мяне і пыталася пра капсуль. Можа, яна сказала вам, дзе працуе? Практыкант паглядзеў на інспектарку з усмешкай, але хутка прыбраў яе і зноў апусціў вочы. Тэклі гэта і не спадабалася. Хлопец дакладна нешта ўтойвае, падумала яна. Я няўпэўнена пачаў адказваць Ёзеф. Я не спытаў. Вы зможаце даць яе апісанне на словах? Спытала Тэклі Анета сваім голасам, які рабіўся яе кожны раз, калі яна адчувала, што апытваны хлусіць. Звузіўшы вочы, інспектарка пільна сачыла за паводзінамі практыканта. Той зноў паглядзеў на Тэклі з усмешкай у вачах. Але яе хутка выціснулі збянтэжанасць і хваляванне. Хлопец быццам толькі цяпер сцяміў, што інспектарка з ім не жартуе, а праводзіць сапраўдны допыт. Пэўна, змагу, нарэшце адказаў ён і задумліва пачухаў шыю. Ёзеф паглядзеў на Тэклю. Яна выглядала, вось менавіта так, як тая, за кім вы сёння пабеглі, разумееце? Так, але я бачыла толькі спіну. Так, ладно, задумліва працягнуў практыкант. Інспектарка Малевіч, можна пытанне? Раптам спытаў ён. Тэкля кіўнула галавой, яна не міргаючы і сувора глядзела на хлопца. Вы зусім не памятаеце нашыя размовы? Пра гэта я таксама хацела спытаць у вас. Раней вы казалі, нібыта я прасіла вас сустрэць мяне каля ліфтаў, а палове на 11. Што вы мелі на ўвазе? Вочы Ёзефа схруліліся, ён хапануў ротам паветра і неяк ненатуральна усміхнуўся адным толькі ротам. Я, пэўна, хваляваўся і пераблытаў займеннікі, разумееце? Яна. Практыкант паказаў пальцам на здымак уцякачкі. Прасіла мяне знайсці вас, і яна дакладна сказала, дзе вы будзеце і а якой гадзіне. І навошта вам было рабіць гэта, вы не спыталі? Каб паказаць вам капсуль, спакойна адказаў Ёзеф, і ўпершыню за размову з ім Тэкля паверыла шчырасці ягоных словаў. А як вы лічыце, навошта ёй гэта было трэба? Вострым, прабіраючым наскрозь позіркам інспектарка глядзела на практыканта. Мужчына паціснуў плячыма і задумаўся. Не ведаю, адказаў ён. Тэкля Анета зноў паверыла Ёзефу. Ён нешта ўтойваў, але на 2 пытанні адказаў, не схлусіўшы. Хлопец сапраўды не разумеў, чаму злачынка адправіла яго шукаць інспектарку. Яшчэ і назвала дакладны час, быццам нешта ведала пра Тэклю. Інспектарка замыслілася. Людзі нічога не робяць без мэты. Уцякачцы было неабходна вывесці практыканта з лабараторыі, пэўна, каб скрасці капсуль, які, дарэчы, яна прынесла ў лабараторыю доктара Румо. Сувязь паказалась Тэклі відавочнай, і яна працягнула допыт. Распавядзіце мне пра капсуль, сказала яна практыканту. Хто і калі яго замовіў? У панядзелак доктар Румо, паслухмяна адказаў Ёзеф. Ён паведаміў, што ягоны капсуль трэснуў. Вінаваціў мяне ў тым, што мы робім тут брак. Казаў пра нейкую бурбалку паветра ў шкле, праз якую трываласць капсуля была парушана. І тыкаў ашчэпкам мне ў вочы. А гэта немагчыма. Колбы для капсуля вырабляюцца ў спецыяльным абсталяванні і потым яшчэ правяраюцца пад ціскам. Добра, я разумею, перапыніла Тэкля практыканта. А вы як лічыце, чаму капсуль лопнуў? Ёзеф задумліва пажаваў вусны. Звычайна такога не адбываецца, наколькі мне вядома. Але я працую тут толькі 1 год. Хлопец паглядзеў на інспектарку выбачлівым позіркам і сарамліва усміхнуўся. Вы ведаеце, чым займаецца лабараторыя доктара Румо? Спытала інспектарка. Гэта -5 паверх? Там усё звышсакрэт. На маю думку, нешта звязанае з расшчапленнем квантавых сувязей. Але гэта агульная тэма, якая... Не трэба. Тэкля нецярпліва спыніла практыканта. Вымушана вас папярэдзіць, спадар Ёзеф, што нават распаўсюджванне асабістых здагадак пра працу сакрэтных лабараторый з'яўляецца правапарушэннем. Таму пакінем гэтае. Хлопец вінавата апусціў галаву. Доктар Румо замовіў у вас капсуль. І што было далей? Ён папрасіў зрабіць яго да чацвяргу. І я паставіў замову ў чаргу. Я ж казаў, што для капсуля на пачатку неабходна зрабіць колбу. Ёзеф заўважна расслабіўся, голас яго нагучаў цвёрда і ўпэўнена. Заўсёды лёгка распавядаць праўду, усміхнулася ў душы Тэкля Анета. Хлопец працягваў. Колба загартоўваецца ў печы каля 12 гадзін. Тут насамрэч усё залежыць ад памераў, бліжэй да сутнасці, нагадала інспектарка. Ах, сапраўды. Што там было? У сераду ўвечары я атрымаў гатовую колбу, запоўніў яе з вадкаваным дэйтэрыем. Далей запаяны капсуль пераходзіць на наступную фазу, якая... Ёзеф агледзеўся вакол і па-замоўніцку прашаптаў. Якая трымаецца ў сакрэце. Раскажыце без дэталяў. Так. Як гэта? Ёзеф задумліва пацёр далонню твар, шукаючы дазволеныя словы. Клятая сакрэтнасць. Карацей, капсуль месяць у той вялізны куфар. Практыкант паказаў на чорны куб з маленькім чырвоным акенцам на баку. І ён там
так бы мовіць, варыцца. І колькі займае часу? Ну тут залежыць ад памераў. Гэты капсуль варыўся амаль 10 гадзін. А што вы казалі наконт раніцы? Спытала Тэкля і заўважыла, як практыкант перамяніўся тварам. Ён зноў глядзеў на інспектарку збянтэжана і нібы нешта ўтойваючы. Ага, у раніцы. У раніцы прыйшла яна. Ну, тая. Йозеф паказаў пальцам на планшет, экран якога ўжо выключыўся, але хаваў у сваіх пікселях здымак уцякачкі. Яна прыйшла о 5, пабыла 10 до 6. Я сказаў, што капсуль будзе гатовы прыблізна о 10. Яна сабралася ісці, а потым папрасіла адшукаць вас. Практыкант стомлена ўздыхнуў. Гісторыя нібы пайшла па другім крузе. Спадар Йозеф, адкажыце, калі ласка, на апошняе пытанне, прамовіла інспектарка лагодным голасам. Вось той момант, калі я пабегла за уцякачкай. Што вы рабілі далей? Зайшоў сюды, ў лабараторыю. І? Практыкант пажаваў вусны. У вачах яго панавалі сорам, страх і адчай. І капсуль прапаў, шэптам адказаў ён, нібы давяраючы Тэклі сваю таямніцу. Інспектарка кемліва паківала галавой, нахілілася да Йозефа і таксама шэптам спытала: «А чаму вы адразу не прыйшлі да мяне?» Йозеф паглядзеў на інспектарку з раздражненнем, стомлены ўсімі падзеямі, што адбыліся з ім за адну толькі раніцу. Ён адказаў, нібы адмахнуўшыся: «Я не быў упэўнены, што вам можна верыць. Тут нікому нельга верыць». Хлопец няможна апусціў плечы і прысеў на край стала, побач з якім стаяў. «Я ведаю, дзе ваш капсуль», – вырашыла супакоіць яго інспектарка, «але пакуль не магу сказаць». Йозеф нічога не адказаў, толькі усміхнуўся, крыху па-дзівацкі, і паціснуў плячыма. Тэкля Анета зачыніла дзверы і цяжка ўздыхнула. Усё ж навукоўцы вельмі дзіўныя людзі, падумалася ёй. Яна паправіла валасы, працёрла твар насоўкай і накіравалася да доктара Румо. Відавочна, што скрадзены капсуль быў у яго сакрэтнай устаноўцы, думала інспектарка. І можа доктар адзіны, хто стаіць за ўсім дзіўным спектаклем, падзеі якога не надта што вяжуцца адна з адной лагічным ланцужком. Прыкладам, навошта доктару красці капсуль, які і так належаць яму? І хто тая жанчына, якая скрала капсуль для Румо? Ці мае яна дачыненне да аховы інстытута? Ці ў яе былі саўдзельнікі, якія дапамагалі выдаляць запісы? У аўторак Тэкля Анета страціла цэлы дзень на допыты сваіх падначаленых і ўпэўнена ў іх шчырасці і адданасці. Па твары Йозефа інспектарка бачыла, што ён ведаў злачынку, але чамусьці змаўчаў. Тады хто яна і адкуль? У лабараторыі доктара Румо, на якой, дарэчы, не было нават нумара, панавала бязлюдная цішыня. У цьмяным асвятленні адной настольнай лямпы доктар працаваў за камп'ютарам. Тэкля папрасіла дазвалення ўвайсці і наблізілася. Доктар Румо кінуў на інспектарку абыякавы позірк і працягнуў клацаць камп'ютарнай мышой. «Ці вядомая вам гэтая жанчына?» Тэкля паклала планшет перад ім на стале. Доктар пагартаў здымкі, прыглядзеўся да тога, на якім злачынка адчыняе дзверы левай рукой, паглядзеў на інспектарку і яе левую руку з пластырам. Адкінуўся ў крэсле, зноў пагартаў здымкі, кіўнуў позірк на Тэклю і замысліўся на некалькі хвілін. Нарэшце Румо вярнуў планшет і спытаў: «Ці п'яце вы гарбату, інспектарка Малевіч?» Не чакаючы адказу, ён падняўся да шафы і пачаў там шабуршаць. «Прывез з сабой з мюнхенскай канферэнцыі. Калегі падаравалі некалькі пакуначкаў з кітайскай гарбатай. Ведаюць маю слабкасць. І добра, што падаравалі, бо раніцай, калі прыйшоў, раптам выявілася, што мая гарбата некуды знікла за тыдзень, хоць мяне і не было. Гарбата дапаможа вам адказваць на мае пытанні?» – спытала Тэкля, паціраючы скронь, у якіх гучна пульсавала стомленасць. «Хутчэй створыць лагодны настрой для бяседы». Румо паставіў на стале паднос з фарфоравымі кубачкамі і шкляны імбрычак, з якога разлятаўся чароўны водар духмяных зёлак. «Памятайце, што праз чырвоны ўзровень сакрэтнасці я не на ўсе пытанні магу адказаць. Тады мы пачнем з дазволенага», – усміхнулася Тэкля, прыдвінула крэсла і села насупраць доктара. «Вы пазналі жанчыну на здымках?» Абыякавы позірк доктара датыкнуўся планшета. Румо памысліў крыху, уздыхнуў і няспешна адказаў: «Хутчэй здагадваюся, кім яна можа быць. Але паколькі вы яшчэ не ведаеце дакладна, то і я магу памыляцца». Такі неадназначны адказ, усміхалася Тэкля. «Праз тое, што мая злачынка частка вашага эксперыменту, я яшчэ не ведаю гэтага. Але…» Доктар задумліва пацёр падбароддзе, на якім ужо праступала чорнае сівізной шчацінне. Румо на імгненне страпянуўся. Сухаваты позірк дабег да яго ўстаноўкі з рамкай. Ён быццам бы забыўся на размову і вярнуўся да сваіх навуковых пошукаў. «Доктар!» – пазвала яго Тэкля Анета. Данэль Рамо паглядзеў на інспектарку пустым позіркам. «Мяркую, ужо заварылася», – сказаў ён і разліў гарбату па кубачках. Гарачы фарфор прыемна грэў з халаднелай далоні Тэклі.
Яна паднесла кубачак да вуснаў і ўцягнула мяккі водар дзікага квітнеючага поля ў спякотны летні дзень. Гарбата сапраўды стварала настрой для бяседы. Тэкля спакойна і цярпліва назірала за доктарам Румо. Той, адкінуўшыся на спінку крэсла і залажыўшы нагу на нагу, смактаў гарбату мелкімі глыткамі і глядзеў госці проста ў вочы. Але што гэта быў за позірк? Бездань думак і таямнічых ідэй асвяцілі сухі немалады твар Данэлі Румо. Звонку даволі спакойны ён, падавалася, танцаваў у сваіх думках, нібы зрабіў неверагоднае адкрыццё стагоддзя. Раніцай, калі вы пайшлі ад мяне, нарэшце прамовіў доктар, я доўга думаў пра вашыя словы. Вы абсалютна ўпэўнены, спадарыня Малевіч, што бачылі, нібы тая рамка ззяла зялёным святлом. Тэкля не спяшыла адказваць. Яна прыгадала падзеі раніцы, як забегла следам за злачынкай у лабараторыю, як тая з чорным валоссем, заплеценым у касу, стаяла перад рамкай і нешта рабіла ў куфары. Святло разыходзілася і ад рамкі, і ад жанчыны. А паколькі людзі не валодаюць люмінесцэнцыяй, працягвала інспектарка, я лічу, што ззянне сыходзіла ад вашай устаноўкі. Доктар Румо паглядзеў на металічную рамку, што ў цьмяным жоўтым святле адлівала мяккім адценнем бронзы. У вачах яго прабегла далікатная пяшчота, з якой юнак глядзіць на сваю каханую. Я бы хацеў вам дапамагчы, інспектарка Малевіч. Раскажыце ўсе падрабязнасці, якія вы ведаеце, і, можа, разам у нас атрымаецца вывесці следства да лагічнага канца. Тэкля Анета здзівілася гэтакай нахабнасці, аднак разлічыла, што калі Румо насамрэч нейкім чынам стаіць за ўсіма падзеямі, якія адбываліся з панядзелкай да цяперашняга вечара, то ён усё адно ведае больш за яе. Яна вырашыла распавесці ўсе свае выкладкі і паназіраць за рэакцыяй навукоўцы. Калі інспектарка скончыла, доктар адставіў пусты кубачак, склаў рукі ў замок на каленях і некалькі хвілін не варушыўся. Ведаеце, прагучаў нарэшце ягоны скрыпучы голас. Мне здаецца, што ў гэтым пазле не хапае яшчэ адной дэталі. Быццам... Данэль Румо зноў замысліўся. Ён пацягнуўся да імбрычка і падліў сабе гарбаты. Няма логікі ва ўсіх учынках, калі іх рабіў адзін і той жа злачынца, ці злачынка, якую вы бачылі. Аднак у мяне ёсць дзве думкі. Дакладней, адна думка і адна прапанова. Я уважліва слухаю вас. Тэкля Анета, звузіўшы вочы, узіралася ў твар доктара. Дзіўна, але ён не хлусіць, падумала інспектарка. Было відавочна, што яе кароткі даклад здзівіў Данэлі Румо. Ён ніякім чынам не датычыцца тых дзіўных падзей, якія цэлы тыдзень круцяць Тэклі галаву. Аднак доктар нешта прыхоўвае, бо ягоны абыякавы твар раптам змяніўся. Сетка маршчын вакол вачэй усхвалявана дрыжала, а куточкі вуснаў ледзь прыкметна прыўзняліся. Думка заключаецца ў тым, што ланцуг здарэнняў не скончаны. І каб зразумець іх, каб карціна склалася цалкам, мусіць адбыцца нешта яшчэ. Інспектарка паківала галавой. Яна думала таксама. Асабліва, калі ўлічваць, што злачынку Тэкля дагэтуль не злавіла, і тая можа нарабіць ого-го колькі. А прапанова вось якая. Доктар пасунуўся корпусам наперад. Дапусцім, я скажу вам, што ў вас, інспектарка Малевіч, ёсць магчымасць апынуцца ў тая кропцы часу, калі адбылося першае злачынства. Вы ўбачыце на ўласныя вочы таго ці тую, хто за ўсім стаіць, вернецеся і зловіце злачынку. Інспектарка некалькі секунд разгублена глядзела на доктара Румо. Пасля гучна засмяялася. Я думала, у вас сур'ёзная ідэя, а вы вырашылі пажартаваць, сказала Тэкля і паднялася з-за стала. Разумею вас. Доктар таксама падняўся. Я толькі прапанаваў вам паспрабаваць найноўшы сучасны сродак, які дапаможа ў вашай працы. Вы кажаце пра машыну часу. Мы што, раптам апынуліся ў фантастычнай кнізе? З'едліва спытала інспектарка. Доктар усміхнуўся. За сваёй штодзённай працы, інспектарка Малевіч, вы, пэўна, забыліся, дзе працуеце. Гэта перадавы навукова-даследчы інстытут, адзін з 5 у Еўропе. Тут навукоўцы ствараюць будучыню. Наколькі б фантастычную яна вам не падавалася. Тэкля паглядзела на ўстаноўку ў сярэдзіне пакою. Сапраўды, інстытут займаецца мноствам сакрэтных праектаў. Чаму сярод іх не можа быць машыны часу? Нават калі вярнуцца ў мінулае магчыма, не будзе гэта махлярствам, спытала Тэкля. Мая праца заключаецца ў тым, каб весці расследаванне і лавіць злачынцаў. А тут машына, якая не зробіць вашу працу замест вас, перапыніў Тэклю доктар Румо. Яна стане інструментам, адным з мностваў, якімі вы карыстаецеся. Як прыкладам камеры відэаназірання. Мяркую, іх вы не лічыце махлярствам. Я зразумела вашу думку. Тэкля Анета задумалася і падышла да рамкі. Нават калі гэта ўсё жарт сумнага навукоўца, якому няма чым заняцца, яна ўсё адно нічога не губляе. Машына часу. Наколькі яна магчыма?
У свеце беспроводнога інтэрнэта, онлайн-замоў, онлайн-стасункаў, сэнсарных экранаў і разумных тэлефонаў, электрамабіляў ды самалётаў, якія даімчаць цябе на другое паўшар'е за 8 гадзін. У свеце, у якім размова са штучным інтэлектам зрабілася нечым звычайным, наколькі магчыма існаванне машыны часу? «Як яна працуе?» – спытала інспектарка. Данель Румо усміхнуўся. «Чырвоны ўзровень», – нагадаў ён. «Добра, а прыкладам, калі я пагаджуся, што мне трэба будзе рабіць?» «Прайсці скрозь рамку», – проста сказаў Румо. Тэкля яшчэ крыху павагалася і ўрэшце пагадзілася. Доктар пажвавеў і забегаў вакол устаноўкі і камп'ютараў. Хутка рамка загула. На куфары, што хаваў у сабе капсулю са звадкаваным дэйтэрыем, загарэліся лямпачкі. «Калі дакладна адбылося першае правапарушэнне?» – спытаў доктар са свайго камп'ютара. Інспектарка назвала раніцу панядзелка. Румо пакляцаў па прыцісках, і па ўнутраным перыметру рамкі загарэлася белае святло. Яно пашыралася, запаўняючы сабой увесь праём. Святло пульсавала, вібравала, і часам можна было заўважыць і ў ім тонкія бліскучыя ніткі. «Вы гатовы?» – спытаў голас доктара за спінай. Тэкля спалохана адхілілася ад рамкі і паглядзела на Румо. «Адзін крок, і вы ў раніцы панядзелка», – сказаў той нецярпліва. «Пасля пераходу вы мусіце апынуцца тут. У вас будзе прыкладна паўгадзіны, каб дайсці да месца першага злачынства». Данель Румо паклаў руку на плячо інспектаркі і падштурхнуў яе. Тэкля Анета падышла бліжэй да святла. «Можа, ёсць пытанні?» – спытаў доктар. Інспектарка адмоўна пакруціла галавой. «На ўсялякі выпадак параю вам трымацца далей ад сябе», – дадаў Румо. «Невядома, як гэта можа паўплываць на вас і вашае жыццё». Інспектарка кемліва паківала і зайшла ў святло. Яна раптам устрапянулася, бо нарэшце знайшла важнае, ледзь не самае галоўнае пытанне, якое мусіла спытаць перад усім. «А ці бяспечна гэта для чалавека?» – крыкнула яна. Але голас яе патануў у глыбокім бясконцым святле.